Мяжа адкрытая, але не для ўсіх. Літоўскія грузавікі ўсцяж застаюцца ў Беларусі. Заправкі без чэргаў. Белнафтахім рыхтуе папраўкі ў правілы дарожнага руху. Абавязак вярнуцца. Міністэрства адукацыі будзе кантраляваць працу студэнтаў за мяжою. Вітаю, шаноўнае спадарства. Гэта «Аб'ектыў». Анастасія Русецкая. Запрашаю на выданне. Калі глядзіце нас у Ютубе, прашу паставіць лайк трансляцыі, дбаючы пра ўласную бяспеку. Да гэтага часу літоўскія фуры не могуць выехаць з Беларусі. Прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа заклікае, цытата, «не рабіць трагедыі» і абяцае разабрацца, у чым праблема. Менск, у сваю чаргу, настойвае на кансультацыях з Вільняй. У той жа час Літва збіраецца ўвесці крымінальную адказнасць за дастаўку кантрабанды, якая нясе пагрозу для жыхароў альбо стратэгічна важных прадпрыемстваў. Адпаведныя папраўкі ў крымінальны кодэкс ухваліў сейм краіны. Працягне Ірына Драфійчук. Рух рэйсавых аўтобусаў паміж Менскам і Вільняю поўнасцю аднавіўся. У абодвух кірунках едуць і легкавыя аўты. А вось фуры праязджаюць не ўсе. На момант стварэння матэрыялу ніводны цяжкавік з літоўскай рэгістрацыі з Беларусі не выехаў. Паводле літоўскай асацыяцыі перавознікаў Лінава, беларускае дзяржаўнае прадпрыемства «Белмытсервіс», якое трымае фуры на платных стаянках, яшчэ не атрымала адпаведнага загаду ад афіцыйнага Менску. На гарачай лініі «Белмытсервісу», куды мы звярнуліся пад выглядам сваякоў кіроўцы, які не можа выехаць з Беларусі, пацвердзілі. Дазволу выпускаць фуры яны не маюць. На сегодняшний момент Министерство иностранных дел с коллегами вашей страны литовской, если вы с Литвы решает, регулирует вопросы. Еще есть вопросы, которые еще они не регулировали до сих пор. Пока там на уровне руководства правительства стран наших двух не решат, мы ничего не сможем сказать. У беларускім жа міністэрстве замежных справаў параілі сачыць за інфармацыяй у медыях. Адкрытыя напярэдадні пераходы Шальчынінкай і Мядзінінкай не дзеялі амаль 3 тыдні. Літва закрыла іх пасля серыі інцыдэнтаў з кантрабанднымі метэазондамі, што перашкаджалі працы грамадзянскай авіяцыі. Менск адказаў забароною на рух цяжкавікоў. Они в течение нескольких дней это все остановили и создали такое напряжение, где держат как заложников наш транспорт и пробуют нам его продать. Літоўскія чыноўнікі сцвярджалі, што часовае закрыццё мяжы дало станоўчыя вынікі, бо, маўляў, колькасць кантрабандных метэазондаў і спробаў незаконнага мінання мяжы зменшылася. Ситуация меняется каждый день. Мы неодноразово попередживали, что коли ситуация погоршится, мы покидаем за собою право зноў закрыть межи у любой час. У звязку з метэазондамі Віленскі аэрапорт мусіў на некалькі гадзінаў прыпыніць працу ўжо ўчора ўвечары, у першыя ж сотні пасля адкрыцця мяжы. Сярод іншага не мог прызямліцца самалёт, якім ляцелі еўракамісар Андрус Кубілюс і міністр замежных справаў Літвы Кястутис Будрис. Ірына Драфійчук, Белсат. Каталіцкія святары Генрых Акалатовіч і Анджэй Юхневіч знаходзяцца ў Ватыкане. За мяжу іх вывезлі адразу пасля вызвалення, піша пра гэта выданне «Католік.лайф». Калі святары здолеюць вярнуцца ў Беларусі, і што іх чакае далей, пакуль невядома. Вызваленне Генрыха Акалатовіча і Анджэя Юхневіча, якіх у Беларусі засудзілі на 11 і 13 гадоў калоніі адпаведна, сталася беспасярэднім вынікам дыпламатыі Ватыкану. Пра гэта заявіў спецпасланнік папы рымскага кардынал Клаўдіо Гуджэротці ў інтэрв'ю для Ватыкан Ньюс. Што мог паабяцаць святы пасад афіцыйнаму Менску за вызваленне? Мы запыталіся ў ксяндза Дмітрыя Прыступы. Папа Лявон, ён вельмі ў складанай сітуацыі, тому што яму залежыць на святарах, яму залежыць на верніках. Але не думаю, што Ватыкан нейкі спецыяльны спосаб мог бы штосьці абяцаць апроч, напрыклад, лаяльнасці. Кардынал Клаўдіо Гуджэротці ў інтэрв'ю Ватыкан Ньюс таксама адказаў на пытанне адносна магчымага візіту Льва XIV ў Беларусь. Спецпрадстаўнік пантыфіка пацвердзіў, што афіцыйны Менск у гэтым зацікаўлены. Аднак зазначыў, што папа рымскі паедзе толькі туды, дзе ягоная прысутнасць прынясе дабро ўсяму народу, а не выкліча палітычнае напружанне.
Менск супрацоўнічае з Варшавай у пошуку падазраваных у дыверсіі на польскай чыгунцы, сцвярджае беларускае міністэрства замежных справаў. Ведомства пацвярджае факт уезду ў Беларусь меркаваных дыверсантаў і заяўляе пра сумесныя з Польшчай пошукавыя мерапрыемствы. Тым часам у Польшчы на рамантаваным адцінку пуцей у Великапольскім ваяводстве знайшлі патроны, акуратна выкладзеныя проста на рэйкі і злучаныя паміж сабой дротам. Яны аказаліся халастымі. Паводле паліцыі Великапольскага ваяводства патроны падкінулі наўмысна, і такія дзеянні расцэньваюцца як правакацыя. Інцыдэнт адбыўся неўзабаве пасля дыверсіяў на чыгуначнай лініі паміж Варшавай і Люблінам. У пашкоджанні пуцей падазраюць 2 грамадзянаў Украіны, якія паспелі пакінуць Польшчу праз мяжу з Беларуссю. Сёння ў Польшчы стартавала аперацыя «Гарызонт» да ўзмоцненай аховы чыгуначнай інфраструктуры, падключаныя да 10 000 вайскоўцаў. Белы дом цісне на Украіну, каб тая пагадзілася прыняць мірны план, што прапанавалі Злучаныя Штаты Амерыкі. Пра гэта паведамляе агенцтва Reuters. Владзімір Зеленскі на фоне з'яўлення плана выступіў са зваротам да ўкраінцаў. Ён заявіў, што Украіна можа апынуцца перад складаным выбарам: альбо цяжкія 28 пунктаў, або цяжкая зіма. Андрей Сульжыц. Кветкі, цацкі і людзі ў чаканні, што іхных родных адшукаюць. У Тэрнополі колькасць ахвяраў пасля трапляння расійскай ракеты ў шматпавярховік павялічылася да 31 чалавека. Мірныя жыхары ва ўкраіне гінуць ледзь не штодня. Трываюць расійскія атакі на энергетычную інфраструктуру. На гэтым фоне ў медыях абмяркоўваецца план ЗША па заканчэнні вайны. Дакумент, складзены з 28 пунктаў, перадалі прэзідэнту Украіны, пасля чаго Владзімір Зеленскі заклікаў суайчыннікаў да нацыянальнай еднасці, спынення ўнутраных канфліктаў і падтрымання адзінства пры ўзмацненні палітычнага ціску. Цяпер адзін з самых складаных момантаў у нашай гісторыі. Цяпер ціск на Украіну адзін з наймацнейшых. Зараз Украіна можа аказацца перад вельмі складаным выбарам. Або страта годнасці, або рызыка страты ключавога партнёра, або цяжкія 28 пунктаў, або вельмі цяжкая зіма, самая цяжкая, і дадатковыя рызыкі. Асобныя пункты плану нагадваюць пачатковыя патрабаванні Масквы. Гэтак Украіна павінна дэ-факта прызнаць расійскімі Крым, Луганск і Донецк, ды адвесці войскі за адміністрацыйныя межы вобласцяў. У Херсонскай і Запорожскай вобласцях мяжа будзе замарожаная на лініі сутыкнення. Таксама Украіна вымушаная будзе абмежаваць колькасць узброеных сілаў і замацаваць у Канстытуцыі адмову ад уступлення ў НАТО. Расія запхала туды максімальна свае пажаданні, але я не магу сабе ўявіць, каб хто-небудзь даў загад украінскаму войску выйсці з тэрыторыі, якую яно на сёння кантралюе. Гэта проста немагчыма. Пры гэтым Украіна мае атрымаць надзейныя гарантыі бяспекі кшталту 5-го артыкулу НАТО, калі напад на яе тэрыторыю можа разглядацца як агрэсія супраць усяго блоку. Таксама дакумент прадугледжвае амністыю для ўсіх бакоў, абмен палоннымі паводле прынцыпаў «усе на ўсіх» і некаторыя эканамічныя захады, стварэнне фонду развіцця Украіны, паступовая адмена санкцыяў супраць Расіі. Гэты план трэба разглядаць у тым ліку як сігнал таго, што ў Расіі вычэрпваюцца магчымасці. Таму яна пайшла на такі ціск, выкарыстоўваючы каманду Дональда Трампа. Паводле выдання Sky News, Зеленскі і Трамп абмяркуюць мірны план на наступным тыдні. Ці знойдзецца месца ў перамовах для Лукашэнкі, які актыўна прапаноўвае сябе як канал сувязі паміж Масквой і Вашынгтонам. Выглядае так, што Лукашенко сам вырашыў узяць паўзу і паглядзець, як там будуць розныя планы абмяркоўвацца паміж амерыканцамі і Украінай і Расіяй, і ўжо там можа паспрабаваць вярнуцца ў гэтую гульню, звязаную з мірнымі перамовамі. Пакуль ён у гэтай гульні не ўдзельнічае. Як сказала сёння ў інтэрв'ю расійскім медыям прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталя Эйсманд, афіцыйны Менск наўпрост не задзейнічаны ў перамовах Масквы і Вашынгтону. Андрей Сульжыц, Белсат. З новага года новы памер базавай велічыні. З 1 студзеня яна складзе 45 рублёў, то бок павялічыцца на 3 рублі. Адпаведную пастанову падпісаў прэм'ер-міністр Александр Турчын. Змяненне базавай велічыні паўплывае на памер некаторых сацыяльных выплатаў, напрыклад, дапамогі на дзяцей, а таксама стыпендыяў. Разам з тым вырастуць стаўкі падаткаў і штрафы. Папярэднім разам базавую велічыню павялічылі сёлета ў пачатку года.
У Беларусі з'явіўся яшчэ адзін кірунак працы для дзяржаўных ведомстваў. Чэргі на заправках. Канцэрн «Белнафтахім» і ДАІ правялі рабочую сустрэчу, дзе абмеркавалі, як зрабіць, каб чэргаў больш не ўзнікала. Прычынаю было нядаўняе абурэнне Александра Лукашэнкі. Маўляў, у сацсетках скардзяцца, што на беларускіх АЗС чэргі ствараюць тыя, хто на заправцы не толькі паліва залівае, але і каву п'е. Міністэрства ўнутраных справаў правяло рэйды, хаця значных парушэнняў не знайшлі. На заправках ужо павялічылі колькасць персаналу і адправілі працоўныя алгарытмы. Адрапартавалі на паседжанне. Але выглядае, што праца толькі пачынаецца. У Белнафтахіме паведамілі, што супольныя дзеянні розных органаў ужо даюць вынік і цяпер плануюць комплексны падыход. Прафілактыку, тлумачальную працу і абнаўленне схемаў руху на аўтазапраўках. Нават болей за тое, канцэрн рыхтуе прапановы зменаў у правілы дарожнага руху, каб удасканаліць парадак запраўкі аўтамабіляў. Беларускія студэнты змогуць і надалей працаваць за мяжою падчас вакацыяў. Аднак толькі пры выкананні пэўнай умовы. Гэта вынікае з абноўленай пастановы Міністэрства адукацыі. Цяпер ведамства будзе рыхтаваць выснову, ці можа студэнт працаўладкавацца за мяжою толькі пасля разгляду дакументаў ад Міністэрства ўнутраных справаў. Сярод іх копіі дамовы аб працаўладкаванні, а таксама дублікат працоўнай ці грамадзянска-прававой дамовы. У гэтых дакументах Міністэрства адукацыі праверыць наяўнасць палажэння, што студэнт пасля заканчэння працоўных стасункаў абавязаны вярнуцца ў Беларусь. Магчымае скарачэнне колькасці камандаў у найвышэйшай лізе футбольнага першынства зноў на парадку дня. Беларуская федэрацыя футболу абмяркоўвае рэформу, паводле якой у эліце могуць застацца ўсяго 12 клубаў. Прапанова выклікае гарачыя спрэчкі сярод адмыслоўцаў і заўзятараў. Падрабязней распавядуць мае калегі. У наступным сезоне з найвышэйшай лігі, дзе цяпер 16 клубаў, плануюць адправіць у ніжэйшы дывізіён адразу 3 каманды. А вось паднімецца толькі одна. А ў 2028 у эліце павінна застацца 12 клубаў. Субъективно 16 команд было бы лучше оставить, потому что если мы 4 команды уберем, мы уберем 100 человек, футболистов, из которых 1-2 человека могут вырасти потенциально в игроков сборных и в игроков там хорошего какого-то чемпионата, потому что есть позднего развития и ребята. Я бы оставил 16 команд. За апошнія 11 гадоў беларускі футбол ужо некалькі разоў мяняў фармат. Гулялі ў эліце і 12, і 14, і 16 камандаў. Але, нягледзячы на эксперыменты, якасць і вынікі нацыянальнага футболу мала змяніліся ў лепшы бок, а праблемы засталіся ранейшымі. Гэтак яшчэ вясною міністр спорту Сергей Кавальчук выступаў за скарачэнне колькасці клубаў. 16 камандаў для рэспублікі – гэта перабор. Нам час дасканала выбудаваць сістэму з меншай колькасцю удзельнікаў. Менш камандаў, менш матчаў, а значыць, можна пачаць чэмпіянат пазней, а скончыць раней. Гэтая тэма вельмі актуальная. Тады ініцыятыва не была рэалізаваная, бо ў нашым футболе хапала іншых праблемаў. Скарачэнне фінансавання, скандалы з дамоўнымі матчамі, раздзьмутыя кантракты гульцоў. Цяпер аргументы прыхільнікаў скарачэння гучаць проста. Шмат камандаў, перагружаны каляндар. Існуе і іншая думка. Не трэба нічога мяняць, важна шукаць дадатковае фінансаванне, умацоўваць матэрыяльную базу клубаў і развіваць юнацкі футбол. Аднак ёсць і фінансавы аспект. У дзяржавы на футбол няма грошай. Клубы застаюцца амаль цалкам залежнымі ад дапамогі звонку. Так што будучая рэформа – гэта не толькі спроба палегчыць каляндар, але і спроба зняць частку нагрузкі з бюджэту. Ярослаў Сцешык, Павел Алейнікаў, Белсат. Фестываль інтэлектуальнай кнігі «Прадмова» у Варшаве. Падзея, што яднае беларускую супольнасць, адкрылася дыскусіяй пра нацыянальны міф і ролю Караткевіча ў фармаванні сучаснага ўяўлення пра Беларусь. На месцы працуе наш корэспандэнт Алесь Залеўскі. Вітаю, Алесю, і табе слова.
Так, прывітанне калегі. Сёлета фэст прадмова, ён вандруе па розным гарадам Еўропы. Ужо была Вільня, чэшская Прага, польскі Кракаў, а цяпер сталіца Польшчы Варшава. І сённяшні дзень гэта першы дзень фэсту, правільна, як ты і сказала, Наста. Ён распачаўся з дыскусіяй за маёй спінай Андрэя Хадановіча і Сергея Шупы пра тое, якім чынам Владзімір Караткевіч стварыў візуальны, гістарычны вобраз Беларусі у розных пакаленняў беларусы і чаму дагэтуль да яго звяртаюцца. Аказваецца, такія словы і працэсы як дзядзькаванне, калі хто чытаў класы па церпом тваім, пагугліце, не знойдзеце, што значыць гэтае слова. Але гэта вельмі важная з'ява, которая была ў сярэднявеччы, пра якую многія забылі. Ну і увечары сёння будзе тут сучасная музыка ў перамешку з беларускай паэзіяй. Владзімір Янкевіч выйдзе на сцэну, а агулам на выходных заўтра і ў нядзелю чакае наведнікаў вельмі насычаная літаратурная праграма. І тут сярод самых чакаемых гасцей такіх гэта Саша Філіпенка, які прэзентуе сваю апошнюю кнігу «Сон» і перадапошнюю «Чырвоны крыж», адна з перадапошніх «Чырвоны крыж». Філіпенка заўжды збірае поўныя залі, ён рэзкі, ён актуальны, і ён адзін з тых творцаў, хто ў Еўропе тлумачыць еўрапейцам, што цяпер адбываецца з Беларусю і беларусамі. Вось. А таксама асобая увага да гасцей з-за мяжы, да фінскай пісьменніцы Софі Оксанен. Гэтая госця прадмовы, адна з самых вядучых літаратарак паўночнай Еўропы. Многія з вас, магчыма, яе ведаюць па такім сусветным блокбастары, як «Ачышчэнне». Оксанен шмат вельмі піша пра таталітарныя рэжымы, пра траўмы, якія яны наносяць для звычайных людзей і насельніцтва, пра мову культуры. І таму гэта вельмі трапны выбар арганізатараў, бо гэтая пісьменніца таксама вельмі разумее добра, што значыць быць на выгнанні культуры, што значыць быць народу на выгнанні. Ну і яна заўсёды падтрымлівала беларусаў пасля 2020 года. У панядзелак фестываль завершыцца тэатральнымі пастаноўкамі, у тым ліку гэта будзе «Валізка» і перформансам «Трамвай-мосты». Гэтыя творы таксама прысвечаны выклікам і досведзе беларусаў у эміграцыі. Мы ж на прамове працуем да нядзелі, прынамсі, то самае цікавае будзем вам расказваць. Ну і варта, канешне, хутчэй сюды прыйсці і паглядзець, бо тут будуць выставы кнігаў, інтэлектуальных у тым ліку. Тут зарэгістраваныя 14 выдавецтваў беларускіх. Палова з іх гэта новыя выдавецтвы, якія з'явіліся літаральна гады таму. Дзякуем, Алесь, за гэтыя падрабязнасці. Алесь Залеўскі з фестывалю «Прадмова». І ў канцы выдання важная інфармацыя для ўладальнікаў банкаўскіх картак. У ноч на суботу, 22 лістапада, магчымыя праблемы з іх працаю. Гэта звязана з тэхналагічнымі работамі, якія банкаўскі працэсінгавы цэнтр правядзе з апоўначы да 5 раніцы. У гэтыя гадзіны магчымыя цяжкасці пры карыстанні карткамі, сярод іншага ў крамах, кавярнях ды банкаматах, якія абслугоўваюцца банкамі, падключанымі да апаратна-праграмнага комплексу БПЦ. У аб'ектыве на гэтым ставім кропку. Больш інфармацыі ў нашым тэлеграм-канале. QR-код на вашых экранах. У апісанні да гэтага відэа на Ютубе інструкцыя, як чытаць і глядзець Белсат бяспечна. Інфармацыйны вечар працягне студыя Белсат, якую мы правядзём з Юліяй Лабанавай. Ну што ж, вітаю. І ў студыі Белсат сёння ў нас амерыканіст Антон Пянькоўскі з ацэнкай мірнага плана Трампа і яго значэння ў тым ліку для Беларусі. Не толькі гэтыя тэмы. Заставайцеся з намі. Праз імгненне студыя Белсат запрашаем. Вітам спадарства студыі Белсат, Анастасія Рысецкая. Юлія Лабанова. Прымайце ўдзел, калі ласка, каментуйце нашае выданне пад трансляцыю ў Ютубе, як зрабіць гэта бяспечна, там жа знойдзеце інструкцыю. Ну і час пераходзіць да нашай першай тэмы. Дональд Трамп і Владзімір Зеленскі абмяркуюць план замірэння на наступным тыдні. Прынамсі, так сцвярджае тэлеканал Sky News. Тады ж сцвярджаюць іншыя медыа,
амерыканскі прэзідэнт можа прымусіць Зеленскага падпісаць дакумент. Москва існаванне плану пакуль не пацвярджае, еўрапейцы яго крытыкуюць і працуюць над сваёй версіяй. А Зеленскі рыхтуецца да перамоваў з Трампам. Як развіваліся падзеі з мірным планам, складзеным за спінай Украіны у нашым сюжэце. Першая інфармацыя пра тое, што Расія і ЗША працуюць над новым планам спынення расійска-украінскай вайны, сталася вядома на мінулым тыдні. Шэраг сусветных медыя апублікаваў яго падрабязнасці. Афіцыйна ЗША і Украіна прызналі існаванне дакументу, але не прыводзілі ніякай канкрэтыкі. У сярэдзіне гэтага тыдня Axios апублікавала дакумент, як сцвярджаецца той самы план. Ён змяшчае 28 пунктаў. Як і пісалі медыя, у ім утрымліваюцца прапановы Украіне адмовіцца ад кантролю над Донбасам, замарозіць межы Херсоншчыны і Запарожжя на лініі фронту, больш чым удвая скараціць асабовы склад ЗСУ і адмовіцца ад уступлення ў НАТО. Да таго ж, праз 100 дзён пасля падпісання дамовы ва ўкраіне маюць адбыцца новыя выбары. Сапраўднасць плану ніхто не пацвердзіў. Расія ўвогуле заяўляе, што не атрымлівала прапановаў з Вашынгтону. Хаця паводле інфармацыі крыніцаў распрацаваннем дакументу займаўся дарадца Трампа Стыў Уіткаф і прадстаўнік Пуціна Кірыл Дмітрыяў. Владимир Зеленскі тым часам пагадзіўся працаваць над планам разам з амерыканскім бокам. Як пішуць Financial Times і Washington Post, Трамп цісне на ўкраінскія ўлады, каб прымусіць Зеленскага падпісаць пагадненне да Дня ўдзячнасці, які ЗША святкуюць 27 лістапада. І да нашага эфіру ўжо далучыўся Антон Пенькоўскі, амерыканіст, дарадца агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, з якім абмяркуем гэтую тэму. Вітаем вас. Добрый вечар. Добрый вечар. Вітаю. Спадару Антон, безумоўна ж хочам спытаць, як вы ацэньваеце гэты план Трампа, ці ўдалося яму зрабіць такі справядлівы кампраміс? Вядома, што гэта не афіцыйны план, але ўсё ж такі, як ацаніць тыя выцікі, якія трапілі ў медыі? Так, сапраўды, і я цалкам згодны з апошняй часткай вашага пытання. Зараз вельмі складана каментаваць гэты план, які публікуюць шэраг амерыканскіх і украінскіх СМІ, бо тэкст гэтых версій адрозніваецца, і мы ўвогуле не ведаем, як выглядае дакладна гэтая прапанова мірнага плана Белага дома ў Украіне. Але ж тыя версіі, якія я ўбачыў за апошнія дні, яны вельмі складаныя і, калі шчыра, не вельмі адрозніваюцца ад таго, што прапаноўваў Дональд Трамп Владзіміру Зеленскаму літаральна апошні год. Вось таму мы бачым, як Дональд Трамп стаіць на сваём і аказвае ціск на еўрапейскіх партнёраў і спадара Зеленскага. Калі шчыра, большая частка з таго, што мы можам прачытаць у гэтых планах, вельмі складана уявіць у рэчаіснасці, вельмі складана уявіць, каб бягучае украінскае кіраўніцтва выконвала большую частку з гэтага плана. Але ж адначасова мы мусім разумець, што Дональд Трамп не уяўляе гэтую вайну як нейкую праблему амерыканскай знешняй палітыкі, хутчэй за ўсё як еўрапейскі рэгіянальны канфлікт. І магчыма, нават калі украінскі бок будзе неяк рэзка рэагаваць на гэтую прапанову, мы можам убачыць вельмі непрыемныя падзеі, нават наступныя крокі па ціску на Владзіміра Зеленскага і украінскі ўрад. Ну так, уласна, і тэлеканал Sky News кажа пра тое, што Дональд Трамп збіраецца надавіць на Зеленскага. Відавочна, што Трамп хоча як найхутчэй скончыць гэтую вайну. А ці ёсць нейкае выйсце ва ўкраіне? Калі яна застанецца без падтрымкі Злучаных Штатаў, ці здолее еўрапейскі звяз супрацьстаяць і дапамагаць Украіне ў агрэсіі з Расіяй? Гэта вельмі добрае пытанне, бо сапраўды зараз Злучаныя Штаты бескаштоўна, калі так можна сказаць, перадаюць толькі выведкавую інфармацыю і яшчэ шэраг рэсурсаў, але з большага зараз еўрапейскія партнёры НАТО набываюць за грошы амерыканскую зброю і потым перадаюць яе ўкраіну. І тут Дональд Трамп ўжо некалькі месяцаў у пэўным сэнсе маніпулюе еўрапейскімі партнёрамі НАТО, кажучы, што ён можа затрымліваць пастаўкі тых ці
ці іншых узбраенняў, альбо нават выбіраць ці пастаўляць тыя ці іншыя рэсурсы нават за грошы. Таму тут еўразвяз апынуўся таксама ў вельмі складанай сітуацыі, калі амерыканская зброя можа нават не прадавацца за грошы. Таму я б сказаў, што вось бегучы дызайн гэтых пагадненняў, у тым ліку нават разлічаны на еўрапейскіх партнёраў, якія мусяць таксама неяк паўплываць на Владзіміра Зеленскага, бо без падтрымкі Злучаных Штатаў вельмі складана ўявіць, як Украіна будзе трымацца наўпрост на фронце і асабліва зараз падчас зімовых месяцаў. Напэўна, гэта разумеюць і ў Расіі, а ці для Крамля выгодна таксама не пагадзіцца на гэтую умову Трампа? Я б сказаў, што зараз мы назіраем шараговую фазу вось гэтай чыўночнай дыпламатыі, калі гэта можна выкарыстаць як тэрмін, калі ідзе фаза перамоў паміж Вашынгтонам і Кіевам, што дае дадатковы час Крамлю працягваць ціск на фронце, працягваць свае ўдары. То бок, калі штосьці не спрацуе альбо калі будзе пэўны прагрэс з Украінай, тады ўжо будзе падключацца Крэмль у нейкім перамоўным працэсе. Але ж на бягучы момант пэўныя затрымкі альбо складанасці ў перамоўным працэсе, яны толькі даюць Расіі дадатковы час, каб працягваць удары па Ўкраіне. То бок мы назіраем пэўны цук-цванг у гэтай сітуацыі, калі можна выкарыстаць гэтую шахматную тэрміналогію. І калі шчыра, вельмі складана уявіць некае прыемнае альбо простае выйсце для Владзіміра Зеленскага ў гэтай сітуацыі. Гэтыя 28 пунктаў, якія распаўсюджваюцца цяпер у розных СМІ, яны вельмі нагадваюць патрабаванні Масквы. Ці ў такім выпадку мы можам казаць пра тое, што гэта выглядае як дыпламатычная перамога Расіі, і ці амерыканскі бок з такой сітуацыяй увогуле гатовы пагадзіцца? Я б тут, калі шчыра, не называў бы это перамогай Крамля, таму што, хутчэй за ўсё, Дональд Трамп з самага пачатку меў нейкі падобнага кшталту дызайн мірнага пагаднення альбо спынення вагню. Вось. І мы бачылі нават, калі планавалася другая сустрэча Трампа з Пуцінам, бакі разышліся на тым, што расійскі бок не быў дастаткова канкрэтны у артыкуляцыі сваіх патрабаванняў. Тое, што мы назіраем у гэтых 28 пунктах, вельмі падобна на амерыканскі стыль дыпламатыі, то бок там вельмі кароткі такі дэкларатыўны стыль, які, прабачце, вельмі не нагадвае вось гэтыя працяглыя гісторыі Владзіміра Пуціна пра нейкі там сярэднявечча і гэтак далей. Вось. Таму я б казаў, што за апошнія месяцы гэта, хутчэй за ўсё, была дыпламатычная параза Крамля ў немагчымасці даносіць свае патрабаванні ў зразумелым фармаце да Вашынгтона, але ж у пэўным сэнсе паміж Вашынгтонам і Крамлём з самага пачатку існавала пэўнае ўзаемапаразуменне па шэрагу пунктаў, у тым ліку тое, што тычыцца пэўных тэрытарыяльных саступак з боку Украіны. Мы, паўтаруся, гэта чулі нават ад самага пачатку гэтага года. А ці можам мы сказаць, што Злучаныя Штаты Амерыкі ставяць для сябе прыярытэтам, каб гаранты бяспекі Украіна ўсё ж такі мела? Так, гэта прапісана, безумоўна, то бок без пэўных гарантый вельмі складана ўявіць, каб украінскае кіраўніцтва пайшло на нават частку гэтых пунктаў, то бок гэта неад'емная частка вось гэтай прапановы. Адначасова вельмі цяжка зараз прагназаваць, як будзе дакладна выглядаць даслоўна вось гэтая прапанова
чагосьці кшталту 5-го артыкула НАТО для Украіны, але ж без увахода Украіны ў НАТО. Але ж адначасова мы мусім разумець, што Дональд Трамп, увогуле бягучае амерыканскае кіраўніцтва хутчэй разглядаюць бягучую сітуацыю як больш шырэйшую пагрозу бяспецы ў Еўропе, і як мы бачым, яны хутчэй тут спрабуюць мінімізаваць шкоду, мінімізаваць пагрозу для еўрапейскіх чальцоў НАТО і, на жаль, коштам тэрытарыяльнай цэласнасці Украіны. А што да пытання Беларусі? Яно ніяк не значыцца ў мірным плане Трампа, але 10 дзён таму, калі Дональд Трамп прызначаў спецпасланнікам у Беларусі Джона Коула, усе казалі пра тое, што Вашынгтон хоча выцягнуць Беларусь з-пад уплыву Крамля. Ці мы можам далей так меркаваць? Да, тут еще варто звярнуць увагу на тое, што прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталья Эйсман кажа пра тое, што беларускія ўлады не задзейнічаныя ў дыялогу паміж ЗША і Расіяй. Так, хутчэй за ўсё, і слава Богу, што яны ніяк не ўдзельнічаюць, бо без таго дызайн бягучай сітуацыі вельмі складаны. Так, сапраўды, гэта вельмі падобна на праўду, бо нават падчас першай кадэнцыі Дональда Трампа ў Белым доме яны ўжывалі менавіта гэтую стратэгію, прапаноўваючы нейкія крокі насустрач, нейкую палёгку для Александра Лукашэнкі, нават нейкае эканамічнае супрацоўніцтва, спрабуючы яго неяк адцягнуць ад моцнага ўплыву Крамля. Але ж адначасова сітуацыя ў параўнанні з пачаткам 2020 года вельмі моцна змянілася, і ўплыў Расіі ў Беларусі вельмі моцна падвысіўся за гэтыя гады. Вось таму сказаць, што мы можам убачыць нейкае такое вялікае акно магчымасцяў, зараз вельмі складана. Я б нават казаў пра яшчэ большую пагрозу для незалежнасці і тэрытарыяльнай цэласнасці Беларусі, бо як гэта шмат разоў за гэтыя гады гучала, што Беларусь не мусіць стаць нейкім consolation prize, нейкім суцішальным прызам для Расіі вось у гэтай вайне. Мы увогуле складана уявіць, калі Злучаныя Штаты так ахвяруюць тэрытарыяльнай цэласнасцю Украіны і пэўнымі украінскімі інтарэсамі ради нейкай больш вялікай геапалітычнай гульні, ці сапраўды яны будуць звяртаць моцную увагу да інтарэсаў Беларусі, альбо могуць пакінуць яе вось у сферу ўплыву, сферы інтарэсаў Крамля. Адначасова, так падсумоўваючы, гэта можа быць як акном магчымасцяў, так і самай вялікай пагрозай за мінулыя гады. Што ж, дзякую за гэты каментар. Антон Пянькоўскі, амерыканіст, дарадца агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, быў госцем студыі Белсат. А ў Вільні сёння прайшоў форум «Сход неабыякавых». Пляцоўку арганізатарам даў літоўскі сейм. У выніку сход прыняў дэкларацыю аб стварэнні беларускай нацыянальнай кааліцыі. Мэтаю заяўляюць стварэнне дэмакратычнай супольнасці, дзе рашэнні прымаюцца праз дыялог, а не воляй асобных групаў. Яшчэ адно рашэнне рэзалюцыі наконт інтэрвенцыі і акупацыі Беларусі. Удзельнікі форуму хочуць, каб нашу краіну прызналі не суагрэсарам, а акупаванай Расіяй дзяржавай. Гэта ўжо другое мерапрыемства так званага руху неабыякавых. Летам гэтага года яны збіраліся на сустрэчу ў Варшаве. Гэтым разам пляцоўку даў літоўскі сейм. З вітальным словам да ўдзельнікаў звярнуўся спікер літоўскага парламенту. Арганізатарамі і ўдзельнікамі былі арганізацыі «Краіна для жыцця», «Млады фронт», партыя «Народная грамада», таксама беларускія добраахвотнікі, якія ваююць ва ўкраіне, прадстаўнікі беларускіх дыяспараў у еўрапейскіх краінах. Офіс Святланы Ціхановскай ад удзелу ў гэтым адмовіўся. Мы делаем то, что нам нравится, мы никому себя не противоставляем, мы никого не, как сказать, не хейтим, да, как сейчас модно говорить. На сход неабыяковых могут приходить все.
в отличие от тех сходов, которые делают наши демократические силы, куда приходят отобранные люди, да, то к нам приходить любой человек может. Я лично отправил на офис Светланы Тихановской приглашение, уже говорил, тут 3-4 дня. Ну, как всегда, ответа нету. Любое движение в сторону объединения – это хорошо. По одному бороться с таким злом, как режим Лукашенко, нужна сила, целенаправленность, мобилизация. Одному очень трудно, с друзьями, с партнерами намного легче, больше силы. Ну што ж, абмяркуем гэтую тэму з Георгіем Дмітруком, старшынёй беларускай хрысціянскай дэмакратыі, які на сувязі з нашай студыяй. Вітаем вас. Добрый вечер. Ну што ж, перадусім, чым абумоўлена стварэнне беларускай нацыянальнай кааліцыі і чым вы адрозніваецеся ад іншых дэмакратычных структураў, якія ўжо існуюць у Беларусі за межамі Беларусі ў апазіцыі? Так, чуть-чуть меня. Чуем вас, так. Ну, по-перше, наше об'єднання – это такое горизонтальное об'єднання, больше скерованное на єднання не вокруг офиса или вокруг какой-либо организации, а это такой горизонтальный союз поміж партиями, коим является белорусская христианская демократия, народная громада и країна для життя. И тих лиц и тих организаций, которые примкнули до нас, которые підтримують ідею супрацовництва поміж партиями, НГО и физичными лицами так само. Ну, Поэтому это просто горизонтальная праца. Вас называюць яшчэ крытыкамі Святланы Ціхановскай і ейнага офісу. Навошта многія задаюцца пытаннем, навошта ствараць канкурэнцыю, калі ёсць ужо палітычны лідар, вакол якога можна яднацца? Што вы на гэта можете адказаць? Ну, по-перше, хто нас называет як, мне ўсё роўна. Мы не являемся ніякімі конкурентами ни одной політичної організації, ні офісу, ні другим. Ми політичні партії. 3 політичні партії між собою зробили меморандум вже 3 роки, як супрацовничають у політичних справах. Поэтому то, что зараз отрымливается, то есть мы расширяем свою працу, свою деятельность на другие организации, на політичные и неполитичные так само. Поэтому все тут абсолютно последовательно і послідовно і працює на пользу беларускай супольнасці. Але вы плануеце супрацу з іншымі дэмакратычнымі цэнтрамі, структурамі, арганізацыямі? Як это будзе выглядаць? Мне трэба паўторыць, што мы запрашалі ўсіх і в том числе и офис Тихановской, и другие политические фигуры, каб они пришли, поразмовляли. Но не так, как в прошлый раз, когда некоторые сябры наши пришли, так, каб зрабіць такі дэмарш. Але супрацоўніцтва это подразумевает так, что мы размаўляем на роўных. Поэтому мы запрашаем усіх, и праз вас так само запрашаем усіх до супрацы. Любыя палітычныя структуры, якія ствараюцца цяпер вымушана ў замежжы, ўсё ж такі ставяць сабе на мэту працу для беларусаў, якія жывуць у Беларусі. Як вы бачыце гэты кірунак сваёй працы? Ну не, мы працуем, мы можем рабіць толькі то, што мы можам. Вы ведаеце, што не толькі партыі не працуюць унутры краіны, не працуюць і праваахаронцы, і не працуюць і юрысты, незалежны суд не працуюць. У Беларусі внутри краіны не працуе нічога. Поэтому сказать, что партии не працуюць, ну это безумоўна трошечки не так, не працуюць, бо там диктатура. Поэтому мы працуем там, где можем працаваць, а працы шмат. І у тых краінах, дзе наши члены нашей партии знаходзяцца, і дзе наши палітычныя партнеры, дзе Европа, дзе наши страны, у которых которые нас приняли, и мы вельмі ўдзячны за то, что они дают нам магчымасць працаваць с людьми нашими, чему и не. Поэтому это для усіх таксама такая ситуация внутри краіны. Вы ставіце сабе на мэту, каб Беларусь прызнавалі не суагрэсарам Расіяй, а акупаванай Расіяй краінай. І якім чынам вы збіраецеся гэтага дамагацца?
Ну, глядзіце, это не першае то, што тут адбывалася на сходзе. Па-першае, што мы выбралі наших лідараў наших партый як маральнае лідарства. І Павел Северынец і Мікола Статкевич, мы іх прагаласавалі, сёння прынялі як маральныя лідары нашай супольнасці, нашай сумеснай працы, як флаг, як сцяг, як наша ідэя, якую мы разам дамагаемся. Это па-першае. Па-другое, мы зрабілі рэзалюцыю і па маральнаму лідарству, і па гібриднай акупацыі, і па стварэнні нацыянальнай кааліцыі. Таксама мы зрабілі такія рэзалюцыі, поэтому было працы шмат. За кароткі тэрмін мы зрабілі вельмі шмат, якіх прынялі рашэнні, поэтому я удзячны і літоўскаму сейму, который нас прыняў, і господину спикеру Йозасу Олікасу і другим палітыкам, которые таксама прыйшлі до нас і выступали, падтрымлівалі нас. Поэтому як мы будем домаўляцца, як мы будем продвигать эту ідэю, это зразумела, мы палітычныя партии, у нас есть палітычнае партнёрства, і праз наших палітычных партнёраў мы это будем рабіць. Таксама вы прэзентавалі платформу для добраахвотнікаў. Распавядзіце пра гэты праект больш. Ну, это наши добраахвотнікі таксама нас падтрымалі, они принимали удзел в нашем сходзе. Они сказали, что и заявили тем, что они падтрымліваюць нашу всеми своими фибрами души. И мы это робім для іх, бо у них шмат есть проблемаў, якія были агучаны на сходзе. И эти проблемы их трэба решать. И было прапановано зрабіць такой агульный платформу, на которой мы могли бы огучивать все наши проблемы, те, которые есть, и спробовать их решить. Так само было 2 резолюции, направленные, прямо там было направлено у Сейм по допомоге нашим добраахвотникам. Ну і, може бути, на завершення таке з'єдливе питання, бо шмат є критики будуть казати, ну ось, напевно, знайшли фінансування на діяльність. Ці сапраўды гэта так, ці гэты рух на... Нет, конечно, мы и перший, и другой, и съезд, и третий, так само мы зробим за свои гроши, як мы заўсёды это робили. Поэтому мы своей деятельностью кажем и подтверждаем то, что мы працуем без фондов, без подтрымки тых партнеров, которые по своей сутности повинны подтрымливать белорусскую супольность, но по известным причинам они нас не подтрымливают, и поэтому мы тем не менее мы працуем и робим то, что можем зрабіць. Як сказано в Библии, что сеешь, то пожнешь. Ну что ж, дякую вам за гэты каментар. Георгій Дмітрук, старшыня БХД, быў гостем студыі Белсат. Дякую вялікі. А мы крочым далей. Фестываль інтэлектуальнай кнігі «Прадмова» ужо ў Варшаве. Падзея, што яднае беларускую супольнасць, адкрылася дыскусіі пра нацыянальны міф і ролю Караткевіча ў фармаванні сучаснага ўяўлення пра Беларусь. На месцы працуе Алесь Залеўскі. Вітаю, Алесю. Якая атмасфера цяпер пануе на імпрэзе? Ну, гучная, як мы чуем за маёй спиной, Андрей Хаданович, ужо фактычна завяршаецца дыскусія, пра якую вы узгадвалі, пра то, якім чынам Владимир Караткевич здолеў стварыць нацыянальны міф Беларусі, і розныя пакаленні беларусаў, нягледзячы на змену часу і эпохаў, так, бо была савецкая, пасля раннебеларуская, пасля застойная, так, аўтарытарная і з элементамі таталітарызму. Беларусь ўсё роўна розныя пакаленні звяртаюцца да міфалогіі Караткевіча, да той Беларусі, якую ён апісаў у сваіх кнігах. І гэта, але не завяршаецца першы дзень гэтага фестываля. Неўзабаве з'явіцца на сцэне Уладзь Ленкевіч з калегамі, і яны зайграюць нешта спалучабельнае з сучаснай музыкі, з беларускай паэзіяй.
А на выходных, субота і нядзеля, гэта асноўная нагрузка на літаратурныя прэзентацыі, сустрэчы. І гэта сустрэчы ў жывую з выбітнымі не толькі ў еўрапейскім сусветным маштабе пісьменнікамі, такой як Софі Аксенен, гэта пісьменніца з Фінляндыі, аўтарка блокбастера «Ачышчэнне», але гэта таксама разнастайныя проста будуць сустрэчы з беларускімі аўтарамі кнігаў, нягледзячы на тое, што многія цяпер аўтары ў выгнанні, многія ў Беларусі не могуць друкавацца, то колькасць гэтых кніг не змяншаецца, прынамсі на фестывалі прадмовы, і тут будуць прэзентацыі працаў Ольгі Лабачэўскай пра жаночыя рытуалы, беларускіх калыханак у аўтарстве Сержука, Доўгушева, так? Ну і гэта будзе ўручэнне прэміі імя Карласа Шермана пра пераклады. Яна датычыць перакладаў на беларускую мову, і увага, будзе прэзентацыя пераклада «Дзюны». Так, легендарнага твора на беларускую мову, а таму запрашаем, яна адбудзецца ў нядзелю. У панядзелак гэта будуць тэатральныя спектаклі, пастаноўкі кшталту «Валізкі» і перформанс «Трамвай мосты». Агулам Варшава — гэта 4-ты горад, дзе адбываецца прадмова цягам гэтага года. Яна ўжо адбывалася ў Вільні, у чэшскай Празе і ў польскім Кракаве. І варшаўская прадмова — гэта эпагей гэтага фестываля. Агулам жа, увага, 118 івентаў, 118 прэзентацый, сустрэчаў і дыскусій з пісьменнікамі адбылося на гэтым фестывалі цягам гэтага года. Чакаецца яшчэ больш па выніках варшаўскага. І што цікава вельмі, гэтыя івенты адбываюцца, напрыклад, адна сустрэча з беларускім пісьменнікам, але мадыруе не беларуская, напрыклад, пісьменнік ці крытык, а з іншай краіны Еўропы, ці яны дыскутуюць на агульнаеўрапейскую тэму. І такім чынам беларуская літаратура, беларускія творы, яны вельмі цясна звязаны, знітаваны з еўрапейскай культурай, калі паглядзець вось хаця бы на праграму. А паводле праграмы столькі івентаў, што яны маюць адбывацца цягам гэтых бліжэйшых 3 дзён у некалькіх лакацыях. І нават калі моцна любіць беларускую літаратуру настолькі, каб прыехаць на прадмову і прачытаць все новыя кнігі, пабываць на ўсіх прэзентацыях, то вы не дасцё рады, таму што так гэтага шмат. Алесю, ці ўдалося табе ўжо пагаварыць з удзельнікамі гэтай імпрэзы, з наведнікамі? Чым дзеляцца, з якім настроем прыходзяць на прадмову? На прадмову, сёння толькі такі разагрэў прадмовы, пятніца вечар, так, і таму тут дыскусійная панель, ад яе фактычна і пачалася гэты фестываль. Шчыра сказаць, не ўдалося паразмаўляць са спікерамі, так, высокімі, которые цяпер у тым ліку знаходзяцца на сцэне, ці арганізатарамі фестываля, але наведнікі, што цікава, наведнікі, гэта многія, з якіх, напрыклад, прыязджаюць з Беларусі, і гэта таксама вельмі цікава, бо гэта велізарная культурная падзея і асноўная культурная падзея, калі казаць пра кнігу, беларускую кнігу цяпер у свеце. Большых, лепшых няма. Можа, ёсць афіцыйныя дзяржаўныя, так, кніжныя кірмашы, але тут мы толькі можам, беларусы, размаўляць пра сваю літаратуру, пра свае выклікі, перад якімі цяпер нашымі стаяць, і параўноўваць гэта, быць інтэграваным пры гэтым у агулам еўрапейскія працэсы. Вось, што яшчэ, каго тут з цікавых пабачыў? Асноўнае чаканне ад заўтра, і асноўныя спікеры і высокія госці заўтра. У тым ліку, напрыклад, Саша Філіпенка вельмі чакаем. Вельмі чакаем Уладзіміра Някляева з прэзентацыяй ягоных кнігаў. Вось, таму давайце яшчэ заўтра, калі включымся, то нашмат больш раскажу. Дзякуем табе, Алесь, за гэтыя падрабязнасці. Канешне ж, працягнем сачыць за фестывалем прадмова, які ў гэтыя дні адбываецца ў Варшаве. Дзякуем. Ну што ж, чакаюць нас і кніжныя навінкі, і не толькі кніжныя навінкі. Да прыкладу, у Эстоніі ў гэтыя дні праходзіць 29-й кінафестываль «Цёмныя ночы». Гэта адзін з найбуйнейшых кінафорумаў у паўночнай і ўсходняй Еўропе. 1000 удзельнікаў і сотні паказаў. У дакументальнай праграме прэм'ера стужкі беларускай рэжысёркі Волі Чайкоўскай «Па-за сістэмай». Яшчэ адна назва, не створаная для палітыкі. Сама аўтарка называе фільм гісторыяй пра асабістую драму, якую яна перажыла ў 2020 годзе, калі ў Беларусі разгортваліся пратэсты. Тады ж пачаліся здымкі, што доўжыліся 5 гадоў.
У цэнтры аповеду 3 жанчыны: Святлана, Надзея і Маша. Іхныя мужы апынуліся за кратамі праз палітыку, а самі гераіні зрабіліся сімваламі супраціву. Цягам гэтых гадоў Воля Чайкоўская фіксавала на камеру як іхную, так і сваю трансфармацыю. Воля Чайкоўская, беларуская прадзюсарка і рэжысёрка, з 2018 года жыве і працуе ў Эстоніі. Адна са стваральнікаў беларускага фестывалю «Паўночнае ззянне». Сёлета ён зноўку праходзіць у онлайн-фармаце, і на яго яшчэ можна трапіць. Завершыцца фестываль у нядзелю. Ну, уласна, Вольга Чайкоўская, прадзюсарка, рэжысёрка, заснавальніца, таксама і дырэктарка кінафестывалю «Паўночнае ззянне» далучылася да нашага эфіру. Воля, вітаем цябе і перадусім віншуем, таму што сёння адбылася сусветная прэм'ера твайго фільму. Уласна, можа, пачні некалькі словаў распавядзі, як гледачы ўспрымалі гэтую стужку. Гледачы ўспрымалі вельмі добра, людзі плакалі, дзякавалі за кіно, дзякавалі за тое, што ёсць такая гісторыя, такі фільм, што Беларусь уздымаецца зноў на павестку, на агенду. Зараз вельмі непроста, так сказаць, тэму Беларусі. Былі гледачы і гледачкі з Грузіі, з Германіі, і беларусаў шмат. Вельмі цёпла успрымалі, дзякавалі. У сінапсісу значыцца, што гераіні гэта 3 жанчыны: Святлана, напэўна, Святлана Ціхановская, і яшчэ 2, можа, ты раскроеш падрабязнасці, хто яны. І таксама цікава, што ты ўвяла сваю персону ў фільм. Чаму ты так вырашыла зрабіць, уласна, як яны гэтыя гісторыі спалучаюцца ў стужцы? Ну, звычайна, акурат гэта называецца multi-character stories, так, гісторыя, дзе ёсць некалькі галоўных персанажаў, гераіня. Гэта вельмі непростая гісторыя, асабліва калі гэта дакументальны фільм, мантаваць такое кіно вельмі непроста. Мне хацелася зрабіць такі калектыўны партрэт жанчын, якія змагаюцца за беларускую незалежнасць, супраць дыктатуры, супраць патрыархату і за вызваленне сваіх мужоў з турмаў. І Святлана Ціхановская сапраўды адна з галоўных гераінь. Яна і сёння на прэм'еры прысутнічала вось у Таліне. Надзея Зеленкова, яшчэ адна гераіня. І трэцяя гераіня, якую завуць Маша Рукіс, гэта гераіня інкагніта, зборны вобраз такіх гісторый. Па прычынах бяспекі я імя і ідэнтычнасць гэтай гераіні у фільме не раскрываю. Сваю асобу у якасці расказчыцы і гераіні я ўвяла даволі позна падчас працы над гэтым фільмам, ужо на мантажы. Менавіта таму, што патрэбна было гісторыі 3 гераінь нейкім чынам звесці ў адзін наратыў. І для мяне гэта быў такі натуральны прыём для таго, каб гэта зрабіць. Таму гэты фільм яшчэ і мая асабістая рэфлексія пра тое, што адбывалася, пра тыя чэлленджы, якія і мае гераіні жанчыны праходзілі. У цэлым Беларусь як краіна, так і ў барацьбе за свабоду і дэмакратыю. І калі шчыра, я б увогуле ўсіх жанчын, актывістак хацела бы, скажем так, зрабіць гераінямі, так, але, на жаль, экранны час аднаго фільма не дазваляе. Таму вось так. І мне здаецца, што атрымалася так збалансаваць гэтую гісторыю. Там ёсць і палітычны аспект, і асабісты аспект. Для мяне вось гэта было цікава менавіта надаць гэтай такой гісторыі барацьбы, палітычнай барацьбы, больш чалавечага аспекту, такой, можа быць, vulnerability, так, уязвімасці, такой ранімасці, у якой таксама вельмі шмат сілы. Гераінямі, канешне ж, усіх і кожную зрабіць немагчыма, а вось глядачкамі і гледачамі акурат так. Калі зможам паглядзець, калі шырокае кола публіка зможа паглядзець гэты фільм. І змогуць беларусы, ці не?
Ну, гэта вельмі добрае пытанне і даволі няпростае пытанне. Зараз фільм адбылася сусветная прэм'ера на кінафестывалі «Чорныя ночы». Далей будуць іншыя кінафестывалі. Фільм будзе падарожнічаць, я спадзяюся, будуць паказы ў іншых еўрапейскіх краінах, у тым ліку і Польшчы. А далей, так як фільм зроблены ў копрадукцыі з HBO і французскім тэлебачаннем Arte, то фільм праз некаторы час выйдзе і на гэтых пляцоўках. І там яго можна будзе паглядзець. Гэта вельмі цешыць. Таксама хацелася б цябе запытаць, бо фільм на працягу 5 гадоў ствараўся, вось азіраючыся назад. У чым ты бачыш каштоўнасць беларускай рэвалюцыі 2020 года, якія вынікі мы вынеслі для сябе з гэтага? Што можа быць зменена? Я думаю, што мы вынеслі тое, што трэба не спыняцца, і тое, што надзея для нас зараз з'яўляецца палітычным інструментам. У час, калі, здаецца, можа быць, не так шмат у нас засталося рэсурсаў, многія рэчы, многія такія аспекты, можа быць, па-за нашым кантролем. У межах нашага кантролю ўсё яшчэ застаецца надзея як палітычны выбар. І я абіраю спадзявацца, я спадзяюся, што многія абіраюць актыўна спадзявацца. І такім чынам мы можам рухацца наперад. І калі ты пачынала здымаць фільм, то таксама ты знаходзілася за мяжой. У якіх тады ты была адчуваннях, пачуццяў, што надыхнула цябе здымаць гэтую стужку? Ну, гэта акурат такі таксама частка маёй гісторыі ў фільме, частка наратыва, пра гэта ёсць расповед, рэфлексія ў кіно ў самім. І мяне натхнілі жанчыны, вельмі моцна натхніла менавіта вось гэта аб'яднанне жанчын, натхніў вельмі моцна учынак Святланы Ціханаўскай за то, што яна уступілася за свайго мужа, і моцная жанчына так выйшла абараняць моцнага мужчыну. І момант, калі для мяне стала магчыма, скажем так, пачаць здымкі, гэта быў момант, калі Святлану выгналі з краіны, яна апынулася ў Літве. Гэта момант якраз такі, у які я і распачала сваю працу. Ну што ж, мы дзякуем за гэты расповед і яшчэ раз віншуем. Ольга Чайкоўская, прадзюсарка, рэжысёрка і заснавальніца і дырэктарка кінафестывалю «Паўночнае зянне», таксама рэжысёрка фільму «Не створаная для палітыкі» была госці студыі «Белсат». Безумоўна, будзем чакаць прэм'еры фільму на HBO. А цяпер пра навіны рэгіёна. У гэтую рубрыку мы робім разам з нашымі калегамі з выданнем БГ Меды. Адразу скіруемся ў Пінск. Там ужо месяц не могуць адрамантаваць адзін прыпынак грамадскага транспарту. Работы настолькі зацягнуліся, што апраўдвацца давялося нават мясцовым прапагандыстам. Паводле працаўнікоў пінскага тэлебачання прычына затрымак у тэхналагічных асаблівасцях прыпынку. Гэтак начальнік будаўнічага участку Артём Бруданін паспрабаваў апраўдаць затрымку тым, што бетон павінен цалкам зацвярдзець, каб пакрыццё праслужыла доўга. І паабяцаў скончыць работы ў пачатку снежня. Аднак пасажыраў гэта не задаволіла. У каментарах пад сюжэтам ТРК Пінск гараджане выказалі незадаволенасць і адзначылі, што рамонт прыпынку робяць штогод. І праблема зусім не ў тэхналогіях, а яшчэ звяртаюць увагу, што бетон, пакладзены пад мокрым снегам, наўрад ці праслужыць доўга. Шмат хто кажа, што падобная сітуацыя назіраецца і на іншых гарадскіх прыпынках, а плітка і бетон хутка прыходзяць у непрыдатнасць пад коламі аўтобусаў і ад уздзеяння надвор'я. А цяпер пераносімся ў Віцебск. Там людзі скардзяцца на мясцовыя трамваі. У прыватнасці жыхарка гораду выклала відэа, у якім абураецца станам сядзенняў. На кадрах пацёрты і шэрыя ад бруду крэслы. Паводле жанчыны прысесці літаральна не было куды. Частка віцяблянаў падтрымлівае жанчыны ў каментарах, сцвярджаючы, што праблема насамрэч сістэмная. Адметна, што летам мінулага года такая ж скарга прагучала ў газеце «Віцебскія новасці». Тады мясцовы жыхар Дмітрый Анатольевич паскардзіўся на бруднае сядзенне ў аўтобусе. Віцебск Аблаўтатранс тады быў вымушаны апраўдвацца. Вот я даже не знаю, комментировать это видео или без комментариев будет все понятно. Вот скажите мне, вот я сегодня ехала на трамвае единицы, 655 там гаражный номер.
Вот как? Как можно выпускать такие трамваи? Там же присесть негде. Такая грязь. Вы ж не свиней возите, а людей. Или вот для вас это одно и то же? Все сиденья грязные, все. Никуда не присесть. Яшчэ адна спрэчка ў соцсетках разгарнулася вакол абедаў у дзіцячым аддзяленні берасцейскага шпіталю. Са словаў блогеркі, яна непераборлівая ў харчаванні, але ад таго, што гатуюць у бальнічнай сталоўцы, не змагла з'есці ні яна, ні ейны сын. На адным з відэа жанчына паказала тушаную капусту з мясам, якую, маўляў, немагчыма есці праз невыносны пах тухляціны. У яшчэ адным відэа Юлія зрабіла падрабязны агляд бальнічнага меню і ацаніла кожную страву. З аўтаркай пагадзіліся не ўсе беларусы, некаторыя карыстальнікі раскрытыкавалі блогерку, маўляў, бальніца не рэстаран. Давайце і мы ацэнім меню берасцейскага шпіталю. Я вообще не понимаю, почему в больнице нельзя и невозможно кормить нормально пациентов. Я сейчас лежу в больнице с малым. У меня тушеная капуста с мясом. Это ужин. А у него гречка с фаршем. Запах. Невозможно дышать. А чай? Просто чай. Должен быть вонючий на самом дешманский. Вообще невкусно. Есть же надо. Никто еду не привезет, потому что он еще в другом городе. Ну што ж, на гэтым у нас усё. Дзякуем за ўвагу і вашыя каментары, а таксама ўпадабанні. Для вас працавалі Юлія Лабанова і Анастасія Рысецкая. Добрага вечара і да сустрэчаў на Белсаце.